28 верасня ў менскай кватэры па вуліцы Якубоўскага, 29 адбылася страляніна паміж жыхаром кватэры Андрэем Зельцарам і КДБшнікамі, якія ўламіліся ў кватэру. У выніку страляніны Андрэй Зельцар быў забіты на месцы, і адзін з КДБшнікаў, Дмітрый Федасюк, памёр ад смяротнага ранення. Гэта афіцыйная версія таго, што адбылося, і версія, якая падзяліла ўсіх на дзве вялікія групы. На тых, хто ў яе верыць, і тых, хто не верыць. І вельмі паказальна тое, што хоць гэткія рэакцыі цалкам супрацьлеглыя, адна адной, адначасова яны маюць шмат супольнага. Пра гэта і пагаворым. Тых, хто не верыць у афіцыйную версію, можна цалкам зразумець, з чаго раптам верыць акупантам, якія ўвесь час хлусілі дагэтуль. Вельмі шмат пытанняў і вельмі мала адказаў, што да акалічнасцяў здарэння, гэтак і да самога відэа з стралянінай. Урэшце, не варта забываць, што відэа апублікавалі самыя акупанты, папярэдне змантаваўшы яго. Нічога не нагадвае. Калі не, то я вам нагадаю, 2011 год, тэракт у менскім метро. Тады таксама спецслужбы злілі ў адкрыты доступ адрэдагаваную версію таго, што адбылося. Поўнай версіі відэа, якая магла б зняць прынамсі частку пытанняў і падозранняў, мы гэтак і не пабачылі. Як і цяпер. Праўда? З іншага боку, цяжка спрачацца і з тымі, хто верыць у тое, што на відэа сапраўды адлюстраваныя рэальныя падзеі. Больш за год у краіне ідзе, я падкрэслю, абвешчаная акупантамі вайна з грамадзянамі. Жах і татальнае бяспраўе простых беларусаў суседнічаюць з абсалютнаю уседазволенасцю і беспакаранасцю акупантаў. Здзекі, прыніжэнні, забойствы. Тое, што даведзеныя да адчаю людзі аднойчы возьмуцца, хто за вілы і нажы, хто за стрэльбы, гэта было толькі пытаннем часу. І давядзенне грамадства да гэткага роспачнага стану, гэтае злачынства таксама на сумленні лукашыстаў. Уся гэтая мова нянавісці з паганых ратоў прыкарытных прапагандыстаў, усе гэтыя публічныя заклікі распраўляцца з тымі, хто выступае супраць дыктатуры. Усё гэта рана ці позна мусіла аукнуцца. Татальны недавер і лютая нянавісць да рэжыму Лукашэнкі – вось тое супольнае, што ёсць і ў тых, хто верыць у афіцыйную версію з забойствам Андрэя Зельцара і Дмітрыя Федасюка, і ў тых, хто не верыць. Вельмі паказальна, праўда? Ну і па скрыптум. Маёй першай рэакцыяй на паведамленне пра забойства Зельцара і Федасюка стаўся мой допіс у Фейсбуку. Працытую яго цалкам. Ад сёння ў Беларусі зрабілася нашмат небяспечней. Канешне ж, акупанты і раней палохалі грамадзянаў зброяй, стралялі і нават забівалі публічна. Гэта факт. Пры гэтым я нагадаю, уся іх прапаганда пра жахлівых змагароў тэрарыстаў, якія толькі спяць і бачаць, як будуць усіх рэзаць і забіваць, уся гэтая прапаганда была галаслоўная. Фота і відэасведчанняў зверстваў лукашыстаў мора, а зверства змагароў не было наогул. А вось цяпер у акупанта ўрэшце з'явілася гэтак патрэбная ім карцінка. Цяпер можна папросту шмаляць направа і налева, прыгаворваючы. Маўляў, ну памятаеце, як змагар Зельцар страляў? То-то же. Зрэшты, і з супрацьлеглага боку зараз таксама можа пачаць прылятаць куды часцей. І не толькі з супрацьлеглага, але і, скажам, з трэцяга боку, не беларускага, і зацікаўленага ў дэстабілізацыі сітуацыі ў нашай краіне. Адным словам, цяпер прыляцець куля альбо удар ножом, ці выбухнуць закладзеная бомба можа дзе заўгодна і да каго заўгодна. У Беларусі зрабілася сапраўды нашмат небяспечней. Скрыня Пандоры адкрытая.